Вітаю ўсіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Я стоял у истоков работы по искусственному интеллекту. Лукашенко хацеў пабудаваць інстытут штучнага інтэлекту, але ўласны інтэлект падвёў. Как в сказке о рыбаке и рыбке. Хочаш новы дом? Надрукуй яго і жыві. Гэта падобна да сапраўднай фартэцы. Што дапамагло б беларускім ільготнікам? Жаўнеры, якія не праліваюць кроў на вайне. Ён можа зрабіцца новым удзельнікам нашых баявых аперацыяў. Нам надо готовиться к войне. У нас у бой пойдут старыкі. Умных, толковых, сильных стариков и то подразделение, которое мы решили из их состава создать. Стаць выдатнікам дапамогуць новыя разумныя боты. Што супрацьлегла множанню? Сонечная печка. Вось што нам трэба. Цудоўна, вельмі смачна. Навацыя на могілках. Паслуга недарагая. Ахвотных чарга. А яшчэ упершыню пакажам праект надмагільнага помніка для Лукашэнкі. Ад пяцігодкі да пяцігодкі жыве Лукашенка і да гэтага ж змушае краіну. Але планам гэтага пяцігоддзя падобна не збыцца ніколі. Прынамсі, на вяку Лукашэнкі. На пальцах адной рукі можна падлічыць колькасць лідарных інстытутаў штучнага інтэлекту ў свеце. Іх заснавальнікі, напрыклад, Microsoft, Google, Илон Маск і Лукашенко. Я могу это сделать, потому что, как ни странно, я стоял у истоков работы по искусственному интеллекту. Беларускі піянер нейрасетак яшчэ 5 гадоў таму загадаў пабудаваць ні больш ні менш цэлы інстытут штучнага інтэлекту ў Менску. Геніальная ідэя ўзнікла не на пустым месцы, а пасля візіту ў Арабскія Эміраты. Эмираты инвестируют колоссальные средства в развитие искусственного интеллекта. Заінвеставаць каласальныя сродкі пастанавіў і Лукашенко, але не свае, вядома ж, а арабскія. Почему я на это клюнул, скажем? Не только потому, что там 5 миллиардов долларов инвестиций будет, а они пообещали мне этот умный город создать и там образовательную мощную платформу по искусственному интеллекту. Прапагандысты адразу ж намалявалі беларусам светлую будучыню. Задумка грандиозная, но это не только жилье. Воплотят в жизнь множество социальных проектов. Современный университет, спортивные сооружения и объекты здравоохранения. Хотят возвести институт искусственного интеллекта. З дапамогай ці то штучнага, ці то ўласнага інтэлекту інвестар Мухаммад Алі Алабар палічыў і зрабіў, як яму выгадна. Пабудаваў жылыя дамы, прадаў іх беларусам, зарабіў і сышоў з Беларусі. Наталья Качанова, у якой з Лукашенкам інтэлект 1 на 2, забіла апошні цвік у прагрэсіўную мару. Как в сказке о рыбаке и рыбке. Так у нас развиваем искусственный интеллект, эти нейросети, это все. А потом, чтобы в одном прекрасный момент не получилось так, что вернемся к исходному. Так было. Это ученые доказывают, там была жизнь до этого, не было на Земле и все остальное. У Беларусі не толькі 5 гадоў не могуць катлаван выкапаць пад інстытут штучнага інтэлекту, але і ўвогуле будаўніцтва жылля запавольваецца. Асабліва для ільготнікаў будуецца ў разы менш кватэраў. Нам варта зірнуць, напрыклад, ЗША, дзе ў рэкордныя тэрміны пабудавалі велізарны квартал з дапамогай 3D-прынтара. Гэтыя будынкі ў штаце Тэхас паўсталі дзякуючы працы гіганцкай 3D-друкаркі «Вулкан». Яе шырыня больше за 14 метраў, а вага 5 тонаў. Друк аднаго дома займае каля 3 тыдняў. Бетонныя сцены зроблены з унікальнай сумесі лавакрыт, устойлівыя да вады, цвілі, тэрмітаў і нават да экстрэмальных умоваў надвор'я. Гэта падобна да сапраўднай фартэцы. Я ўпэўнены, што дом можа сутыкнуцца з якім-небудзь тарнада і вытрымаць. Цішыня. Мы цяпер побач з аб'язною дарогаю, і вы нічога не чуеце, бо тут вельмі ціха. Гэты квартал са 100 дамоў паўстаў цягам 1,5 года. З увагі на нястачу жытла, з якой сутыкаецца наша краіна, і асабліва жытла за даступныя цэны, для нас як ніколі важна укараняць інавацыі, што паляпшаюць якасць нашага будавання.
Такія дамы таннейшыя, паколькі тэхналогія 3D-друку не марнуе будаўнічых матэрыялаў. Менш забудоўнік выдатковае і на працоўную сілу. Калі раней для будовы залучалі 5 розных брыгадаў, то цяпер у нас ёсць адна брыгада і адзін робат, што і забяспечваюць гэты працэс. Кампанія Icon плануе выкарыстоўваць сваю тэхналогію не толькі на зямлі. НАСА падпісала кантракт з кампаніяй для будавання аб'ектаў на паверхні месяцу. Спадарства, дзякуй, што нам пішаце, каментуеце, выказваеце свае меркаванні. Некаторыя з іх былі такія. Хочаце замяніць беларусаў робатамі? Роботы забіраюць нашыя працоўныя месцы. Шаноўныя тэхнаскептыкі, наўрад ці нехта хацеў бы быць на месцы вайсковых роботаў, якія выконваюць баявыя задачы. Украіна ўжо выкарыстоўвае робатаў-сабак на фронце. Іншыя краіны тэстуюць баявыя здольнасці штучных гадаванцаў на вучэннях. Гэта робат-выведнік. Ён можа перадаваць інфармацыю пра перашкоды на мясцовасці, такія як драцяныя загароды ці шыпы. Час яго працы да 4 гадзінаў. Гэты сабака-робат важыць 15 кілаграмаў і абсталяваны шырокавугольнай сістэмай 4D-агляду. Ён можа забяспечваць перадачу выведных матэрыялаў на камандныя пункты ў рэжыме рэальнага часу. А гэты робат-сабака вагой каля 50 кілаграмаў абсталяваны вінтоўкай і здольны хутка перасоўвацца пад кіраваннем аператара. Ён можа зрабіцца новым удзельнікам нашых баявых аперацыяў у гарадскіх умовах, замяніўшы нашых супрацоўнікаў для правядзення выведкі, выяўлення праціўніка і нанясення ўдару па цэлі. Роботы на вайне здольны не толькі павышаць баявыя магчымасці войска, але і зберагаць чалавечае жыцце. А нам, як днямі заявіў Лукашенко, трэба рыхтавацца да вайны. Нам надо готовиться к войне. І прадэманстраваў, наколькі адсталы галоўнакамандуючы ўзброенымі сіламі Беларусі. Да, беспилотники – это серьезная новинка. Тое, што для Лукашэнкі навінка, развітыя краіны пачалі выкарыстоўваць паўстагоддзя таму. Напрыклад, Ізраіль, пазней ЗША. За апошнія 20годдзя БПЛА сталі неад'емнай часткай узброеных сіл ва ўсім свеце. І толькі цяпер пра гэта загаварыў Лукашенка. Іннавацыі дайшлі і да могілак. Калі раней на помніках змяшчалі імя і партрэт, то цяпер гравіруюць QR-код. Наведваючы могілкі, людзі часцяком задаюць пытанне, кім была асоба, якой паставілі помнік. Цяпер гэта можна лёгка высветліць. У Азербайджане на надмагільных помніках змяшчаюць QR-коды са звесткамі пра нябожчыка. Мы з маім сябрам адкрылі такі сайт, дзе ёсць фатаграфіі, гісторыі жыцця і відэа памерлага чалавека. Спачатку я зрабіў такі сайт для свайго нябожчыка бацькі. Паслуга недарагая, каб кожны мог ёю скарыстацца. На кожнага памерлага дазваляецца размяшчаць адно відэа і 3 фатаграфіі. QR-коды гравіруюцца на надмагіллі, таму іх немагчыма скрасці. Гарантыя на іх дзея 10 гадоў. Паколькі ў нас навіны з будучыні, то магу вам паказаць будучы помнік. Ведаеце каму? Вось ён, модны, з QR-кодам. Партрэты, усе звесткі па спасылцы. На помніку іх не змяшчалі, каб людзі спакайней рэагавалі. Метэаролагі падвялі кліматычныя вынікі лета. Анамальную спёку зазналі ўсе рэгіёны Беларусі, але найбольш гарачыні дасталося Магілёўшчыне. Спадарства, калі і наступнае лета будзе гэткім жа спякотным, то прапаную скарыстацца еўрапейскім досведам. Там ежу пачалі гатаваць на сонцы. Марсель – паўднёвы французскі горад і ідэальнае месца для аматараў сонечнай кулінарыі. Энергія для гатавання страваў бясплатная, а смак такі ж, калі не лепшы. Цудоўна, вельмі смачна. Гэтак выглядае сонечная печка. Прамені трапляюць на люстэркі. Тыя награваюць форму, у якую змяшчаюць гародніну, мяса або рыбу. Падчас прапарвання прадукты гатуюцца ва ўласным соку, захоўваючы ўсе пажыўныя рэчывы. Гэтая кухонная прылада скарыла нават мішленаўскага кухмістра. Сонечная печка – гэта самая прыгожая гармонія, што я сустракала ў кулінарыі. Ідэя сонечнай гастраноміі прыйшла ў галаву былому авіяцыйнаму інжынеру П'еру Андре Аберу. Каб зрэалізаваць сваю задуму, ён абвясціў збор сродкаў і сабраў больш за 1,5 мільёна еўраў. Пабудаваная на гэтыя грошы рэстарацыя атрымала найвышэйшы экалагічны сертыфікат да захаплення наведнікаў. Гэта выдатна, што выкарыстоўваецца сонечная энергія замест электрычнасці.
Восеньскі лес. Грыбнікі няспешна блукаючы паміж дрэвамі збіраюць дары прыроды. Калі гэта пра вас, то будьце асцярожнымі. Непатушаная цыгарэта ці разведзены агонь могуць выклікаць пажар, здольны знішчыць лес. Дарэчы, на захадзе ўжо вынайшлі прыстасаванне, якое можа радыкальна змяніць спосаб барацьбы з ляснымі пажарамі. 4 студэнты з Вялікай Брытаніі распрацавалі унікальную сістэму ранняга выяўлення пажараў пад назвай «Піры-пот». Натхнёная прыродаю прылада мае форму сасновай шышкі і зробленая з натуральных матэрыялаў, як воск і вугаль. Нават калі пажар яе знішчыць, гэта не нашкодзіць прыродзе, як было б у выпадку з пластыкам. Гэта капсула, невялікі сэнсар, які спрацоўвае пад уздзеяннем цяпла. Калі пажар набліжаецца, цеплавы датчык актывуе антэну, што выпраменьвае радыёсігнал, які адразу перадаецца ратавальнікам і мясцовым уладам, што дазваляе своечасова эвакуяваць людзей і пачаць гасіць пажар. Нягледзячы на восень, лясныя пажары актуальныя ў Беларусі. Найбольш небяспечныя тарфяныя. Праз іх вылучаюцца атрутныя газы і густы дым. Такія пажары складана пагасіць, бо агонь распаўсюджваецца пад зямлёю. Можа, і нашыя студэнты вынайдуць падобную прыладу, а дапамагчы можа штучны інтэлект. Кампанія OpenAI запусціла новыя разумныя боты, здольныя развязваць надзвычай складаныя пытанні. Боты O1 і O1 Mini выдаткоўваюць больш часу на апрацоўванне інфармацыі, перш як даць адказ, што робіць іх больш дакладнымі пры развязанні праблему ў навуцы, праграмаванні і матэматыцы. Напрыклад, O1 здолеў набраць 83% на кваліфікацыйным іспыце для міжнароднай матэматычнай алімпіяды. У той час, як папярэднія мадэлі атрымлівалі толькі 13%. Сістэма выкарыстоўвае так званы метад ланцужковага мыслення, дзякуючы якому разбівае складаныя заданні на дробныя этапы. У папярэдніх праграмах я расказвала, што чат GPT не толькі рашае, але і вучыць, як рашаць матэматычныя задачы. Апавядзіце пра гэта сваім дзецям, школьнікам і студэнтам. А я надалей буду падказваць, як стаць выдатнікам. Новая порцыя навінаў з будучыні ўжо праз тыдзень. З вами была Вольга Старасціна. Прыемных выходных!